прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 13-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Пазнаём самога сябе. Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы, ты дух любові іх дваіх, верам табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскресламу, суцяшыцелю табе хвала на вечныя вякі. Амен. З лісту святого апостола Паўла да рымлянаў, 6 раздзел, ад 3 па 11 вершы. Ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось мы пахаваныя разам з ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя падабенствам у васкрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху. Бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім. Ведаючы, што Хрыстус, які ўстаў з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху. А што жыве, дык жыве для Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Хрысце Езусе. Чытанне святого Людвіка де Монфора, трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Людзі, кажа святы Тамаш, падчас хросту абяцаюць адрачыся д'явала і яго гардыні. І гэта абяцанне, кажа святы Аўгустын, самае вялікае і неабходнае. Аднак, хто трымае, датрымлівае гэтае вялікае абяцанне? Хто застаецца верны абяцанням святого хросту? Амаль што ўсе хрысціяне не захоўваюць вернасць таму, што абяцалі Езусу Хрысту ў часе святого хросту. Адкуль бярэцца гэтая агульная маральная распуста, як не адтуль, што мы жывём, не памятаючы абяцанняў і абавязкаў, якія складалі пры святым хросце. Мала хто датрымліваецца вернасці гэтым абяцанням і сярод бацькоў хросных. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутным, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакалення над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам,
скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Цяпер запрашаю памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна гэта ўчыніць на працягу дня у больш адпаведнай для гэтага хвіліне. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.